Добрый вечер, шановні телеглядачі. Ми раді знову зустрітися з вами у телекав'ярні «Вечірній Віцебськ». Всім добрий вечір, Сержук, як завсёды, рады тебе бачыць. Вітаю. Сёння чацвер, день прем'єр. Прем'єр. У нас прем'єр. У нас так само. У нас прем'єр, ми одразу кажемо, що ми протягуємо історичні курси по історії Віцебська. Уже другий сезон у нас, така телеверсія. І сьогодні у нас буде... Я хотів запитатися, ось ти ж кажеш часто вельмі, не дай Бог, ці наадварот, дай Бог. А ось чому ти так кажеш? Ти ж не ведаєш, адкуль гэта ўзялося ў твоім лексіконе? Гэта ідыёмы. Я нават про гэта не думав. Не думав ніколі? Не думав про гэта ніколі. Ну, сёння у тебе будзе нават цэлая гадзіна. Такі шанец. Так, а сёння у нас пойдзе размова про рэлігію, про дахрысціянскі Віцебск, і не толькі Віцебск, і в аколіцы Віцебска. Таму заставайцеся з намі, а мы пачынаем. Яшчэ раз добрый вечар, шановне гаспадарства. І у нас у гостях, як заўжды, ўжо, напэўна, ніводны выпуск у нас курсаў не быў без Дзяніса Валерьевича. Быў? Адзін раз быў. Дзяніс Валерьевич Юрчак, галоўны спецыяліст управлення культуры аблвыканкама, і наш знакаміты Мікалай Півавар, краязнаўца, кандыдат гістарычных навук, дацэнт і выкладчык Віцебскага кадэцкага вучылішча. Так? Ну и мы уже так анонсовали, крыху сказали, что будет у нас религийная тема сегодня, так, Денис Валерьевич? Ну, пачнем с религии. Пачнем с религии. Давайте, коли уже, я так разумею, мы будем закранать сегодня язычество. И не только язычество, а то, что попередничало язычество, тому что, в принципе, можно было перейти до христианства, але часу не хопить, больше того, тых... Я думаю, яшчэ парочку, 2-3 гадзіны, і потым уже можна будзе перайсці да хрысціянства. Наконт хрысціянства у наступны чацвер у 18 гадзін у лекцыі у бібліятэцы, у канферэнц-зале абласнай бібліятэцы адбудзецца чарговая лекцыя ўжо непасрэдна там. Там будзе Віктор Барысенкаў расказваць пра хрысціянскія страчаныя храмы, пра тую культавую спадчыну, якой, на жаль, зараз няма на вуліцы горада, таму хрысціянства будзе працягнута там. А сёння мы будзем казаць пра больш ранні перыяд, пра зараджэнне рэлігіі, увогуле пра яе формы існавання, у тым ліку на тэрыторыі сучаснай Віцебшчыны. Ну, тады давайте, напэўна, пачнем з крыніц. Адкуль мы можам браць гэтыя веды, бо, я так разумею, нейкіх крыніц пісьмовых, пісьменных у нас не засталося. Адкуль гэтая інфармацыя, адкуль яна ідзе? Крыніцы ёсць самыя розныя, але на вялікі жаль, гэта той пазл, які прыходзіцца збіраць, таму што пасля прыняцця хрысціянства распачалася барацьба з язычніцтвам і з папярэднімі культамі, якія існавалі, хаця многія з іх працягвалі сваё суіснаванне і дайшлі да нашых дзён. Пра тое, што ў нас элементы язычніцтва прысутнічаюць, ну, тут лёгка даказаць, ну, чарговы сезон бітвы экстрасэнсаў гэта пацвярджае, што народ яшчэ ў гэта верыць. Але ўсё ж такі, як можна аднавіць? Ну, аднавіць можам на тых якраз традыцыях, якія дажылі да нашых дзён, якія захаваліся ў фальклоры. Хаця крыніцы самыя розныя. Ну, канешне, асноўныя, ад чаго мы абапіраемся, гэта пісьмовыя крыніцы, але часцей за ўсё пісьмовыя крыніцы распавядаюць пра прыняцце хрысціянства і пра тое, як ішла барацьба з тым жа язычніцтвам. Там мы можам ускосна, не ускосна, часам і прамым тэкстам прачытаць пра асобных багоў, па меншай меры, як іх называлі. Ну, ёсць іншыя крыніцы, таму што ў тым жа слове пра паход Ігоревы прыгадваюць і называюць дажбозевы внуці, адпаведна, дажбог, як адзін з язычніцкіх багоў там ужо прысутнічае. Таму пісьмовыя крыніцы гэта адзін факт, адна важная крыніца. Другое гэта археалагічныя крыніцы, таму што падчас археалагічных раскопак мы спецыялісты, скажем так, перыядычна што-небудзь знаходзіць. І гэта можна ўбачыць потым у тым жа абласным музеі, допустим, ці іншых музейных установах. Ну, дарэчы, за прыкладам далёка хадзіць не трэба. Можна зараз, калі ёсць магчымасць, вывесці фотаздымак змяі. Гэта знаходка 2008
18 года знаходка на вось у гэтым годзе знайшлі? Гэта ў гэтым годзе знайшлі спецыялісты інстытута гісторыі Гэта Нацыянальнай змяя? акадэміі навук. Гэта галава змяі, гэта крымскі торфянік, адно з найбольш старажытных пасяленняў чалавецтва на тэрыторыі Віцебшчыны ўвогуле. Вось гэтая знаходка сведчыць пра тое, што культ змяі ў прынцыпе існаваў яшчэ ў канцы каменнага веку і ў бронзавым веку. Таму знаходка вельмі каштоўная і вельмі цікавая. Гэта самае свежае вось што ёсць. Ну, пра вужа крыху пазней прыгадаем. Яшчэ крыніцы. Ну, канешне, гэта важнай крыніцай з'яўляецца фальклор. У фальклоры, у першую чаргу, у легендах, паданнях і, канешне, у казках вельмі шмат язычніцкіх напластаванняў, асабліва калі гаворка вядзецца пра казкі з жывёламі. Ну, пазней крыху пакажу гэта на канкрэтных прыкладах, таму што ёсць пра што казаць. І яшчэ адна важная крыніца, якой карыстаюцца навукоўцы, гэта ўсё ж такі аналогія, дакладней, аналогія гэта метад, а крыніца гэта сучасная, можа не сучасныя, гэта тыя народы, якія знаходзяцца на ранняй стадыі развіцця ці знаходзіліся там у 18-19 стагоддзі, калі еўрапейскія этнографы змаглі да іх патрапіць, вывучыць, адпаведна апісаць іх традыцыі, звычаі, а улічваючы тое, што гэтыя традыцыі вельмі часта яны сугучныя ў розных культур. Ну, зразумела, што трэба улічваць, што, напрыклад, у нас пакланенне якім-небудзь багам мора не магло быць, у нас мора проста няма, і гор таких, як Таму будзем задавальняцца ёсць на рэкамі, азёрамі, ручаямі. Таму у нас крыху вось ландшафт таксама вельмі моцна ўплываў, гэты культурны прыродны ландшафт на фарміраванне ранніх формаў рэлігіі, увогуле самого язычніцтва, як таго, што папярэднічала больш пазнейшым формам. Але у многім паралелі гэтыя можна праводзіць і іх праводзяць. Калі казаць пра тое, калі ўвогуле зараджаецца рэлігія, гэта таксама нельга абысці, варта звярнуць увагу на тое, што гэта перыяд верхняга палеаліту. Праўда, наконт Віцебшчыны ёсць пэўная акалічнасць. У нас яшчэ доўгі час на той момант знаходзіўся ледавік. І зразумела, што тое, што было характэрна, напрыклад, для паўднёвай Беларусі ці для паўднёвай частцы ўсёй Еўропы, Еўразіі, ну, да нас гэта даходзіла пазней. Пра фарміраванне рэлігіі ў верхнім палеаліце сведчаць першыя пахаванні, якія абсалютная большасць датуюцца гэтым часам. Гэта азначае, што людзі пачалі верыць у замагільнае жыццё. Пра гэта сведчаць пячорны жывапіс, калі ў пячорах народ пачаў маляваць тых жа жывёлаў, а гэта была, хутчэй за ўсё, паляўнічая магія ці пакланення пэўным татэмным жывёлам. Тут ужо адносна кожнага выпадку трэба размаўляць асобна. З'яўляецца арнаментыка, з'яўляецца ўпрыгожванне прылад працы элементамі тых жа жывёл. Ну, напрыклад, зноў ж такі наносіць якую-небудзь выяву ці антрапаморфную выяву. І яшчэ прыклад, гэта тыя ж верхнепалеалітычныя венеры, гэта жаночыя фігуркі, якія сведчаць пра культ маці. Таму што маці – гэта жанчына, якая давала жыццё. Ну, на тэрыторыі Беларусі ніводнай палеалітычнай венеры не знойдзена, але побач з мяжой на стаянкі Елісеевічы ў Бранскай вобласці Расійскай Федэрацыі падобная палеалітычная венера знойдзена, таму мы тут можам адназначна праводзіць паралелі, таму што ніякіх межаў на той момант увогуле не існавала. Вось ён прыклад. Гэта азначае, што прыкладна дзесьці на паралелі Беларусі яны таксама былі распаўсюджаны. Можа, калі-небудзь мы і на сваёй тэрыторыі знойдзем. Трэба капаць і капаць. І спадзявацца, што тое, што будзе адкапана, ўсё ж такі будзе навукова апрацавана і патрапіць да спецыялістаў. Патрэбныя рукі. Патрэбныя рукі, каб яны маглі зрабіць высновы на аснове таго, што адкапана. Тут я дадам, што, можа быць, проста і знойдзены гэтыя артэфакты, але, на жаль, сегмент вот так званой чорнай археалогіі і тых рэчаў, которые знаходзяцца ў нас, яны, на жаль, вельмі вялікі і не ўсё трапляе на сапраўдным навукоўцам, а трапляе на чорны рынок, і поэтому мы просто не бачым і не ведаем все, што маглі бы ведаць. І зрабіць абсолютно ті ж самыя вынікі. Я думаю, гэта асобная праграма, трэба пра гэта рабіць. Як захоўваць проста так сваю узятую спадчыну, тое, што, таму што, сапраўды, гэта вельмі сур'ёзнае пытанне, якое гісторыкі уздымаюць, але
барацьбы там яшчэ шмат. Ой, там шмат чаго трэба рабіць, і трэба шукаць усё ж такі кампраміс, які задаволіць усіх, але мы сёння не пра гэта. Давайте звернемся да нашай ранняй рэлігіі. Ну, адпаведна, як толькі людзі з'явіліся на тэрыторыі сучаснай Віцебшчыны, яны, адпаведна, гэта ўжо фінал верхняга палеаліту, і пасля насельніцтва з'яўляецца, насельніцтва, рэлігія, раннія формы рэлігіі ўжо існавалі. Звычайна, яшчэ са школьных падручнікаў усе добра ведаюць 4 раннія формы рэлігіі: анімізм, фетышызм, татэмізм і магія. Ну, гэта класічна, ад чаго мы адштурхоўваемся. Праўда, ёсць акалічнасці, напрыклад, такі вядомы савецкі даследчык, як Сергей Александрович Токараў, аўтар кнігі, прысвечанай раннім формам рэлігіі, і аўтар шматлікіх увогуле даследаванняў у гэтым накірунку. Яго можна, дарэчы, у абласной бібліятэцы пачытаць, там работ шмат. Ён звяртаў увагу на тое, што, напрыклад, анімізм, фетышызм і магія — гэта састаўны элемент любой рэлігіі. Яны з'яўляюцца і фарміруюцца ў той час, але яны існуюць і па сённяшні дзень. У сваю чаргу, татэмізм, наадварот, больш старажытны, і ўвогуле ён вылучаў 12 старажытных культаў, якія з'яўляліся ў розны час, таму што адны культы з'яўляліся ў першых паляўнічых, другія культы характэрны больш для тых народаў, якія займаліся ўжо не прысвойваючай гаспадаркай, а вытворчай гаспадаркай, гэта для земляробаў і тых, хто да жывёлагадоўлі перайшоў. У іх ужо розныя рэлігійныя ўяўленні, значна больш складаныя, асабліва у другой групы. Калі канкрэтна казаць па прыкладах, ну, анімізм, напэўна, такі найбольш характэрны. Што такое анімізм? Анімізм — гэта вера ў існаванне душы ў неадушаўлёных прадметах. Ну, калі ўвогуле абагульняць, анімізм, па сутнасці, гэта вера ў існаванне душы. Яна ёсць у любой рэлігіі, гэта бясспрэчна. Але старажытныя людзі, напрыклад, верылі, што душа ёсць у камня, якому яны пакланяліся. Яны верылі, што душа ёсць у жывёлы, дрэва і гэтак далей. Ну і наконт жывёлы таксама розныя. Адна справа там заяц, другая справа мядзведзь. Заяц малы і істотнага... І душа малая, і вялікай небяспекі ён не ўяўляе. А мядзведзь — гэта мядзведзь. І, можа, душа такая ж дужая, як і ён, і потым будзе помсціць. Вось калі ты забіваеш мядзведзя, таму у многіх народаў, якія знаходзяцца нават на сённяшні дзень на ранняй стадыі развіцця, яны часцей за ўсё якраз у вялікіх жывёл, забіваючы іх, у небяспечных, у тых жа драпежнікаў, яны просяць прабачэння у душы. Ну, як прасіць прабачэння? Трэба растлумачыць, чаму ты яго забіў. Это спачатку трэба забіць, а потым папрасіць прабачэння. Галоўнае растлумачыць. Калі табе воўк задзярэцца, там размова будзе. Прабач, я тебе жарці хочу, поэтому з'ем. Ну, то ж самае і людзі тлумачылі, што прабач мяне, братка мядзведзь, але я цябе забіў, таму што калі б я цябе не забіў, ты бы забіў мяне. Ці я проста хацеў есці, і ўсё. Ну, ён сам драпежнік, ён зразумее, што... Іншага выйсця не было. Іншага выйсця не было. Есці трэба. Прабачце, ёсць пытанне ад нашага рэжысёра, таму што ён вельмі любіць рыбалку. Што з рыбы? Ці трэба прасіць прабачэння? Ці трэба кожны раз Даражэнькі ты мой лешч. Ці шчупак. Ну, гэта трэба звярнуцца ўсё ж такі да тых, хто знаходзіцца на той стадыі. Я думаю, што... Досыць складана. Многія рыбакі ў палявых умовах, яны самі набліжаюцца да гэтай стадыі, таму могуць прасіць. Але ж былі жывёлы, якіх нельга было нават зусім чапаць. Пра гэта пагаворым зараз, таму што якраз да блоку татэмізму падыдзем. Яшчэ другая важная састаўляючая. Ну, калі анімізм, зразумела, ён прысутнічае, асабліва для ранняй стадыі развіцця, ён вельмі характэрны, як і для позняй. Праўда, ўжо карэнным чынам усё змяняецца. Цяпер ужо духі ў нас прысутнічаюць, асабліва ў тым жа язычніцтве, духаў таксама шмат. Уключыце бітву экстрасэнсаў, вы бачыце, колькі па сённяшні дзень веры ў духаў у народа па меншай меры ўспрымаецца. І галоўнае, што people хавает, як кажа. Другая ранняя форма рэлігіі — гэта фетышызм. Што такое фетыш? Фетыш — гэта амулет, абярэг, як яго не называеце. Гэта прадмет, асноўная функцыя якога — ахоўваць. Гэта амулет, які аберагае свайго уладара. Таму
І зноwu ж таки, гэта форма, якая прысутнічае шмат дзе. Той жа Сергей Александрович Токараў звяртаў увагу на тое, што фетыш у тым разуменні, ён пераняты іншымі рэлігіямі, ён захоўваецца. Ну, просто калі нават праводзіць паралелі з хрысціянствам, той жа крыж нацельны ён павінен аберагаць. Спасі і сохрані. Так і напісана. Адпаведна, гэтыя паралелі можна праводзіць. Але першабытны народ гэтаму надаваў зусім іншае значэнне. Таму часцей за ўсё, калі людзі праходзілі абрад ініцыяцыі і станавіліся дарослымі воінамі, многія з іх атрымоўвалі ледзь не індывідуальны фетыш. І гэта лічылася вельмі важным элементам любога воіна. Просто ёсць прыклады на прыкладзе паўночнаамерыканскіх індзейцаў. Этнографы зафіксавалі, калі, напрыклад, мужныя воіны аднаго з плямёнаў, яны паміралі ад разрыву сэрца пасля таго, як гублялі свой талісман, свой фетыш. Гэта тыя воіны, якія маглі пайсці з каменным нажом на мядзведзя. Гэта тыя воіны, для якіх вышэйшай стадыяй гонару, мужнасці лічылася, напрыклад, зрабіць ку ворагу, а ку гэта дакрануцца да жывога ворага і выжыць самому. Забіць гэта ніжэй, забіць можа кожны. А вось дакрануцца, а потым зліняць, як кажуць, і застацца ў жывых, гэта ўжо значна вышэй. Вось ён гэтага не баяўся, што могуць, напрыклад, там той жа тамагавак у спіну кінуць, і ўсё, варыянтаў няма. А вось згубіў свой фетыш, і чалавек памірае ад разрыву сэрца. Гэта ўсё, ён проста губляе свайго абаронцу. Таму для людзей на той стадыі развіцця рэлігія мела велізарнае значэнне, яны проста не ўсведамлялі свет без гэтага. Тое, што яны не разумелі, яны спрабавалі выключна растлумачыць праз раннія рэлігійныя ўяўленні, вось яны фарміруюцца ва ўсім гэтым. Магія, яшчэ адна важная састаўная частка. Магія ўвогуле вельмі складаны элемент. Магія — гэта вера ў тое, што можна аказваць уздзеянне на прадметы, на прыроду, не праз непасрэднае здзеянне. Ну, вось непасрэднае дзеянне я ўзяў і кубак падняў. Але, допустим, праз з магіяй ён сам бы падняўся. З магіяй ён бы сам падняўся. Толькі рот раскрывай. Можа, там змянілася што-небудзь, што было там. Але для гэтага трэба правесці пэўны рытуал. У нас вада. Вось яна магія. Таму магія таксама элемент любой рэлігіі. Тая ж малітва ці любы рытуал — гэта нішто іншае, як, ну, калі проста да гэтага падыходзіць з матэрыялістычных пазіцый, як і падыходзілі ў Савецкім Саюзе тыя ж этнографы, зразумела, гэта складаная форма, гэта рытуал, гэта тыповая магія. І яна прысутнічае ва ўсіх рэлігіях. Ад гэтага таксама не трэба адыходзіць, але трэба памятаць, што на ранніх стадыях развіцця было ўсё крыху інакш. Магія выяўлялася, напрыклад, у тым, што каб пайсці на паляванне, трэба было намаляваць жывёлу на той жа пячоры, узяць кап'ё, выканаць пэўны рытуал, напрыклад, станчыць перад ёю, трапіць гэтым кап'ём у гэтую жывёлу, што фіксуюць у самых розных на самых розных кантынентах і ў самых розных народаў. І вось ён элемент. Тым самым людзі потым спадзяваліся, што вось калі яны выканалі гэта, яны потым адразу малявалі такую станоўчую праграму, што на паспяховы вынік гэтак усё атрымаецца і ў далейшым. Таму магія, элементы магіі ў нас па сённяшні дзень прысутнічаюць, па меншай меры уяўленне пра гэта. Канешне, прысутнічаюць. Наш рэжысёр перад тым, як пайсці на рыбалку, з вудой танчыць заўсёды. Гэта ж свята для чалавека. Я думаю, трэба фінальным нумарам гэта сёння паскаць. А гэта сёння будзе. Ну, гэта же самае прапанова, там, ні рыбы табе, ні чешуі. Ні хвоста, ні хвоста, ні чешуі. Так, это в сутнасці адгалосак такі магічны. Ну, калі да фетышызму звярнуцца, прайсці на славянскі базар, на ярмарку майстроў, мы там убачым, чаго толькі не прапануюць, больш яшчэ патлумачыць, як гэта можна выкарыстоўваць. Хаця элементы там, магчыма, ўжо маркетынг прысутнічае, ніякая не рэлігія, банальна, каб навязаць тую ці іншую прыгожую рэч, але для старажытных людзей гэта ўспрымалася інакш, тым больш, што зараз мы будзем казаць про тотэмізм, а ў тых жа народаў Паўночнай Амерыкі, дакладней Мезаамерыкі, нават існаваў індывідуальны тотэмізм, гэта нагуалізм так званы, калі у кожнага быў па сутнасці свой тотэм і свой ахоўнік у свеце духаў. Ну, калі казаць про тотэмізм, да яго мы падышлі, гэта ўсё ж такі адна з самых ранніх формаў рэлігіі, якую вельмі проста прасачыць.
якой яна існавала ў нашых продкаў, не толькі продкаў, а ў тых народаў, якія жылі да нашых продкаў на тэрыторыі Беларусі, таму што этнічная тэрыторыя таксама змянялася. Ну, татэмізм – гэта вера у тое, што тваім татэмам, тваім продкам з'яўляецца тая ці іншая жывёла. Зрэдку ёсць прыклады, калі татэмам лічылі рыб, ці ёсць нават прыклады раслін, але гэта зноў ж такі не толькі на прыкладзе Беларусі, гэта ў агульнасусветным. Гэта племя вегетарыянцаў было. Гэта племя вегетарыянцаў. Праўда, ёсць адзін нюанс. Ну, дарэчы, як у нас любяць успрымаць, звычайна, калі кажаш слова татэм, усе ўспрымаюць вось слуп які-небудзь, якому пакланяюцца. Гэта не татэм. Татэм – гэта канкрэтная жывёла, а слуп – гэта хутчэй увасабленне гэтай жывёлы, гэта ідал, гэта усяго лишь тое, што звязвае саму жывёлу, духа канкрэтнага, які абараняе і вось тое ці іншае племя, той ці іншы народ. Калі аднаўляць і казаць, спрабаваць аднаўляць і казаць, якія жывёлы маглі быць у нашых продкаў, будзем казаць, можа так, абагульняючы, тут трэба ўлічваць пэўныя нюансы. Па-першае, звычайна татэмам павінна была быць тая жывёла, якую не ўжывалі ў ежу. Татэмы нельга забіваць спецыяльна, каб паесці. Таму, звычайна, татэмам мог выступаць хутчэй за ўсё драпежнік. Забіваць маглі, але забіваць маглі толькі спецыяльна у пэўныя святы рэлігійныя. Ну, допустим, забіць таго ж мядзведзя, а потым рытуальна з'есці яго сэрца, гэта як спосаб яднання гэта спосаб яднання непасрэдна з самім продкам. Потым, таму існавалі іншыя абмежаванні. Не толькі нельга было ўжываць у ежу, яшчэ нельга было забіваць і нельга было, як кажуць, прыгадваць. У нас тут татэмная жывёла ўжо лятае ў студыі. Мятлік ужо лютыя. Адпаведна, нельга было прыгадваць усуе, як кажуць, таму што гэта характэрна не толькі для сучасных рэлігій. Гэта характэрна было і для тых часоў, часцей за ўсё імя татэмнай жывёлы табуіравалі. Яго не называлі так, хто ён ёсць. І на аснове гэтага мы можам зрабіць выснову, напрыклад, што ў многіх славян татэмнай жывёлы шырока ўжываўся мядзведзь. Чаму? Таму што само імя, назва мядзведзь, яно ўжо з'яўляецца другаснай, а можа і нават больш якой-небудзь складанай формы. Хто такі мядзведзь? Тут па назве бачна. Меду ядзь, той, хто паядае мёд. Ну, дарэчы, ва ўкраінцаў тут яшчэ больш прасцей. У іх ведмедь, той, хто ведае, дзе мёд. Як называлі нашыя продкі мядзведзя раней, ну, ёсць такая версія, што яго маглі называць бэрам. Як у многіх індаеўрапейскіх народаў па сённяшні дзень гэта назва захоўваецца. Адкуль такая гіпотэза? Ну, гіпотэза вельмі простая, зноў ж такі паралелі з тымі ж германамоўнымі народамі, а другое, як мы называем месца, дзе пражывае мядзведзь. Бярлога. Па-славянскі, калі чытаць, логава, бэра. Вось адкуль гэтае слова, калі не адсюль паходзіць. Ну, гэта адна з версій. Па-другое, чаму мядзведзь табуіраванае імя мае? Ну, ён мае не толькі імя мядзведзь, як яго толькі ў казках не называюць. І вось тут мы звяртаемся да казак, як да канкрэтнага прыкладу крыніцы па якраз раннім формам рэлігіі, па татэмізму. Михайло Потапыч, Топтыгін, Касалапы. Ну, і гэты пералік можна, ў прынцыпе, працягваць. Таму, ну, дарэчы, на карысць версіі пра распаўсюджанне культа мядзведзя, як, магчыма, якраз перажытка татэмізму, у нас яшчэ ў 19-20 стагоддзі фіксавалася народнае свята Камаедзіца. Калі мядзведзь прачынаецца, калі яму рыхтавалі рытуальную кашу, камы, гарохавую кашу. Каб мядзведзь пачаставаўся. Задаволіць. Улагодзіць. І потым нічога дрэннага не рабіў людзям. Таму, ну, дарэчы, культ мядзведзя вельмі папулярны, і наконт улагодзіць раней актыўна практыкаваліся і чалавечыя ахвяры. Этнографы, на вялікі жаль, фіксуюць гэта нават на тэрыторыі Еўразіі і ў пачатку 20-го стагоддзя.
Просто у вёску паладзіўся хадзіць мядзведь. Ну, правда, гэта у вельмі аддаленых рэгіёнах ад асноўных цывілізацыйных цэнтраў, але ўсё роўна. Што рабіць? Праводзяць латарэі. Мядзведь хто? Беспроигрышную. Беспроигрышную. Мядзведь гэта мужчына. Адпаведна, каб яго супакоіць, яму трэба аддаць жанчыну. Дзяўчыну яшчэ. Праводзіць сярод прыгожых дзяўчын латарэю, і вынік бяруць тая, якая атрымала суперпрыз. Умоўна кажучы, конечно, з гэтага вельмі... Вось так з'явіліся не першыя хочацца конкурсы смяяцца. прыгажосці. Але... Падарункі былі не такія, як зараз. Але, як фіксуюць этнографы, яе прывязалі ў лесе, сказалі улагоджваць мядзведзя, які толькі яна ўмее, і ўсё, і пакінулі. Далей, правда, не кажуць, ці хадзіў мядзведзь яшчэ ў вёску. Адзінае, хочацца спадзявацца, што хтосьці адэкватны ў гэтай вёсцы ў 20-м стагоддзі, пачатку 20-го стагоддзя знайшоўся, і, магчыма, хочацца верыць, што лёс гэтай жанчыны, дзяўчыны гэтай, не такі сумны, як малюецца на першы погляд. Ну і, дарэчы, наконт чалавечых ахвяр, але навукоўцы лічаць, што папулярная зараз, дзякуючы мультфільму, не толькі дзякуючы мультфільму, казка «Маша і мядзведь», гэта пераказ значна больш ранейшай легенды пра рытуальнае ахвярапрынашэнне. Якраз дзяўчыну малую ці маладую, там узрост мог змяняцца з часам, але ўсё роўна гэта дзіцё прыносіць мядзведь. Правда, цяпер, калі глядзець мультфільм, там, хутчэй, наадварот, мядзведзя дзіцю прыносяць у ахвяру, але гэта ўжо... Добра, давайте зараз, выбачайце, што перабіваю, але давайте зараз паглядзім афішу, так, што там, якія мультфільмы, фільмы, спектаклі, што ў нас адбываецца ў горадзе, а потым працягнем гэтую цікавую размову. Витебский областной краеведческий музей представляет выставку-конкурс декоративно-прикладного искусства для людей с ограниченными возможностями «Солнечный мир для всех». В экспозицию вошли работы, выполненные в различных техниках – вышивка, керамика, плетение, резьба по дереву, соломоплетение и многое другое. Каждый год творческие работы поражают яркостью, теплотой и излучаемым позитивом. Яркое жизнеутверждающее творчество людей, борющихся с болезнью, вызывает восхищение. Выставка работает с 10:00. Витебская областная филармония приглашает на праздничный концерт «Мы из Витебска». Слова «Малая Родина» находят особый трепетный отклик в душе каждого. Это место, где человек родился и вырос, прошел свое становление. Праздничный концерт «Мы из Витебска» станет порталом в прошлое, где наши самые известные и именитые земляки только начинали свой путь ко всемирной славе. Начало в 19:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет спектакль в 2 действиях «Взрослые дети» по пьесе Леонарда Герша. История любви юноши из богатой семьи и взбалмошной экстравагантной девчонки, мечтающей стать актрисой. Сентиментальная сказка из современной жизни. Знаменитая бродвейская комедия, полная ярких реприз и задорных диалогов. Начало спектакля в 19:00. Вось такія мерапрыемствы адбываюцца і адбудуцца ў нашым горадзе, а мы вяртаемся адразу да нашай тэмы. Тотемізм у нас зараз. Я просто думаю, ці паспеем мы сёння, як можа прыйдзецца зноў яшчэ павінны паспець. Наконт тотемізму, калі ўсё ж такі завяршыць гэтую тэму, мы можам паспрабаваць аднавіць іншых тотемных жывёл, таму што калі проста праводзіць паралелі, хто яшчэ мог выступаць, адназначна мог выступаць воўк, гэта характэрна для многіх народаў, драпежная жывёла, да якой вельмі паважліва ставяцца, і тым больш табуіраваныя імёны ў нас таксама сустракаюцца ў тых жа казках, і больш таго мы бачым у казках, як воўк дапамагае, напрыклад, царэвічу, а гэта ўжо сведчанне таго, што жывёла станоўча ставіцца да людзей. Вы прабачце мяне, калі ласка, а вы ўпэўнены, што гэта ўсё, вось тое, пра што вы распавядаеце, што гэта ўсё легенды, міфы, нейкае язычніцтва, таму што мне здаецца, што гэтую даслаў рэжысёр, таму што я так часта пра яго сёння размаўляў, што вось ён гэты матылёк неяк рэпрэзентуе яго тут. Ой, б'ецца шпаркі лёгкі. Калі казаць пра ваўкоў, дык прыгадайце першую згадку Герадота. Ён жа насяляў неўрамі, а неўры маглі пераўтварацца ў ваўкоў. Гэта прамое сведчанне культа пачытання ваўкоў, а раз пачытанне ваўкоў, значыць, верагодна, і тотэм. Ці, напрыклад, значна больш шырэйшы ты культ. Прыгадайце, што на сцягу ў Чачні. На сцягу Чачні ваўчыца, а ваўчыца з'яўляецца прорадзіцельніцай усіх тюркаў.
ну, тым ліку і каўказскіх гэтых народаў. Ну, карацей, Ну, тут от Рым. шмат чаго. Так, Тады таксама паўста- той же тады самы паўстае пытанне, калі Рым. не пра воўка, мы зараз пра драпежнікаў, а копысь. Ну, там... чорны заяц. Гэта ўсё ж такі не тотэм. Ну, тут Гэта іншая паралель. хто ведае. А наконт ваўка Ўсяслаў Чарадзей, про якога мы казалі ўжо таксама, вось яскравы прыклад. Князь, якога лічылі на той момант ваўкалакам. Ён мог ператварацца ў воўка. Прычым да яго ставяцца зноў ж такі станоўча, гэта азначае, што культ ваўкалака існаваў у старажытных славян. І вось ён перажыў і нават у часы хрысціянства сустракаўся і прычым патрапіў на старонкі гістарычных крыніц. А гэта таксама вельмі цікавая паралель. Калі казаць пра другіх жывёл, тут можна розныя прыклады прыводзіць. Часам у нас кажуць, напрыклад, што у беларусаў шырока існаваў культ казы, але я з гэтым не пагаджуся ні ў якім разе. Каза не можа быць татэмнай жывёлай, таму што культ казы гэта крыху іншы культ. Гэта культ, Таму што яна свойская? гэта свойская жывёла, яе ўжываюць у ежу. Больш таго, гэта культ ужо земляробчы і культ узроўню вытворчай гаспадаркі. Па адной простай прычыне каза сімвал плоднасці. А для земляробаў, для жывёлаводаў, гэта вельмі важна. Таму што нездарма прыгадайце тыя ж калядныя спевы, дзе каза рогам там жыта стогам, дзе каза хвастом там жыта кустом. Вось яе плоднасць перадаецца зямлі. І адпаведна гэта ўжо земляробчы культ. А наконт іншых, ну, яшчэ адна жывёла, дакладней земнаводная, якая прыходзіць на памяць, гэта прыгаданая намі сёння змея. Таму што вось доказ таго, што вырабы з выявы змяі, яны актыўна сустракаюцца падчас раскопак. Гэта тое, што знойдзена ў крымінскім тарфяніку, вось гэта касцяная змея. Самому, калі прыходзілася ўдзельнічаць у археалагічных раскопак, у вёсцы Бярулі, напрыклад, мы знайшлі Докшыцкага раёна, мы знайшлі цяга дня, гэта не... Докшыцкі. Ну, у Докшыцкім раёне мы знайшлі балскі змеягаловы браслет, бранзалет, дзе змяя кусае сябе за хвост. Вось яно. Гэта, ну, дарэчы, для балтаў характэрны культ змяі, магчыма, якраз ад тых папярэднікаў, якія пражывалі да прыходу славян здесь на тэрыторыі Беларусі, вось гэты культ і быў запазычаны. Ну, пра тое, што ён пашыраны ў Беларусі, мы ў 19 стагоддзі можам, і актыўна фіксуюцца разнастайныя легенды пра змеіннага караля, змеіннага цара. Ну, гэта, адпаведна, вялікі вуж, таму што ў нас змей не так і шмат. Вуж самы вялікі, галоўнае, што ён дапамагае людзям, і нездарма вуж вельмі часта выступаў своеасаблівым усабленнем дамавіка. Вужа кармілі, калі вуж у доме, гэта лічылася вельмі добрым. Многія зараз так не думаюць. Але трымаюць вужы ходу. Не, я жартую. А не было такога ж у нас ніколі на нашых землях, калі якая-небудзь жывёла надавала імя людзям, як, напрыклад, індзейцам у Амерыцы, там же усе нейкія ястрабы. Пра такое у нас нічога невядома. Калі праводзіць паралелі, магчыма, якраз гэта існавала, але адназначна даказаць на гістарычных крыніцах, на аснове... Мы толькі па паралелях можам. І зноў ж такі, вось, з Паўночнай Амерыкай. Ну, дарэчы, калі казаў пра татэмізм, яшчэ хочацца засяродзіць увагу, што і зноў ж такі звязана, само паняцце звязана нават з Паўночнай Амерыкай, што сёння больш віцебшчына. Індзейцаў больш, чым віцебшчыны прысутнічае, але гэта змова індзейцаў ад джымпве от отэм, яго род, яго продак. Таму вось ён татэмніца. І адтуль многія паралелі праводзяцца. І яны прысутнічаюць абсалютна ва ўсіх народах, якія знаходзіліся на ранняй стадыі. Адназначна толькі гэтыя перажыткі рэлігійныя, дакладней іх нават рудыменты, многія да нас не дайшлі. І сёння мы можам вось так толькі рэканструяваць. Хаця той жа вужыльны кароль, напрыклад, ён людзям быццам дапамагае, можа паказаць, дзе схаваны скарбы на купальні, але гэта ўжо Зноў-такі перапляценне. разумець, як пасля працкветкі мову птушак і звяроў. Глядзець на 3 метры ў зямлю, бачыць скарбы, нафту схаваную. Я думаю, тут бурштын. Калі ўжо таку жарт, дык я яшчэ адну ведаю татэмную жывёлу, якая непасрэдна звязана з роданараджэннем. Гэта бусел, які прыносіць дзяцей. Так што хто можа ведае, калі у індзейцаў у Паўночнай Амерыкі там ж таксама і арлы, і сокалы, і ястрыбы. А ў нас вот такая вот птушка, якая
пэўным сэнсе дапамагала. Ну, это хутчэй за чым, я не этнограф, але можна так рэканструировать, як сёння тут робіцца. Ну, гэта хутчэй значна пазнейшае, хаця і птушак у нас і драпежных птушак хапала, якія якраз маглі выступаць. Ну, сокал часта прысутнічае ў казках, і таму чаму б не гэтую паралель правесці. Ну, як і рыбы маглі, хаця даказаць вельмі цяжка, але вось на Юровіцкай стаянкі, напрыклад, знойдзена выява у выглядзе лускі рыбы. Што гэта? Ну, некаторыя адразу робяць выснову, што вось старажытныя людзі на тэрыторыі Беларусі пакланяліся рыбам, але хутчэй за ўсё гэта за вушы прыцягнута на аснове аднаго артэфакта падобнага. Мы такія гучныя заявы казаць не можам, тым больш у верхнім палеаліце. То ж сама можам тады працягнуць на малюнкі ў пячорах, калі там ёсць маманты, значит, яны пакланяліся мамантам, то это не тотэм, это хутчэй тое, чым рэлігійныя культы. Про прамысловасць, можна ўжо так сказаць, першае. Гэта рэлігійны прамысловы культ. Адпаведна, паступова з'яўляюцца ўсё новыя культы, што дае магчымасць фарміравацца язычніцкай рэлігіі, таму што в першую чаргу гэта фарміруецца за кошт таго, што жыццё чалавека ускладняецца. Як толькі з'яўляецца земляробства і жывёлагадоўля, людзі пачынаюць па-іншаму усведамляць свет. Ім з'яўляецца культ сонца, а гэта і культ агню адпаведна. Гэта галоўнае, таму што сонца гэта агонь, і сонца дае жыццё, дае той жа новы ўраджай. У выніку два культы існуюць, і, дарэчы, якраз у гэты момант прыкладна на месцы былога трупапалажэння праходзіць крэмацыя. Нябожчыку пачынаюць аддаваць агню, сонцу. Адпраўляюць у лепшае жыццё і вераць у тое, што там яму будзе значна лепш, ён будзе працягваць жыць, як і жыў на гэтым свеце. І крэмацыя ў нас праіснавала да прыняцця хрысціянства. Таму гэта таксама вялікі пласт, які захаваўся і фіксуецца археалагічна. Тады ж з'яўляецца культ зямлі, тады ж з'яўляецца, магчыма, і раней маці зямлі, культ продкаў. Ну, а, дарэчы, наконт сонца, пра культ сонца сведчыць актыўнае развіццё не толькі культ сонца, развіццё арнаментыкі не толькі на беларускіх землях, увогуле сярод усіх ранніх народаў. Арнамент з'яўляецца на гліняным посудзе, На вопратцы. На вопратку таго часу мы просто мы можам толькі здагадвацца. Упрыгожванне тэж таксама ж прысутнічаюць. Мы казалі, што гэтыя, напрыклад, элементы сонца ў арнаменце не толькі ў Беларусі, нават можна і ў Азіі знайсці. Салярныя знакі. Салярныя знакі па ўсім свеце. Прычым самыя разнастайныя салярныя знакі ў самых розных варыянтах, усе яны прысутнічаюць, і гэта можна на тым жа посудзе, на прыладах працы гэта адлюстравана. І гэта мы па сённяшні дзень археолагі прафесійна знаходзяцца. У выніку паступова фарміруецца той язычніцкі культ, які даходзіць да перыяду, калі урэшце на тэрыторыі сучаснай Беларусі, на тэрыторыі Віцебшчыны з'яўляецца хрысціянства. Ну, на той момант можна казаць, што гэта ўжо быў даволі развіты і складаны культ. Хутчэй сказаць, уже рэлігія, пэўная язычніцкая рэлігія са сваім пантэонам багоў, то есть першапачатковыя культы і вераванні, яны ўжо сфарміраваліся ў нейкую такую структуру, якую ўжо мы ведаем па тых, хаця бы тых мульціках, калі стаіць Пярун, ён быў галоўным богам цэнтральным, ці там, якому пачыталі, пакланяліся, быў бог прарадзімца, былі асобныя богі і глебаствы, якія займаліся, адказвалі за свой пэўны кавалачак працы. Там жаночыя былі богі для воінаў, былі для плоднасці і так далей. Ну і кожны кавалак зямлі. У лес пайшоў, там свой, у поле свой, на раку там сваё. Больш таго, у язычнікаў увесь свет быў населены не толькі. Ну, мы звычайна ўспрымаем, што шмат багоў, а колькі духаў было. І гэтых было значна больш, таму што у лесе быў лясун, у лесе былі ў багнік і іншыя там населены, іншыя істоты, якія ўсё гэта засялялі. Былі русалкі. Русалак мы зараз усведамляем, дзякуючы Дыснею і іншым. Што гэта? Мы ж ведаем, што беларускія русалкі, яны з нагамі, так? Не с хвостом, больш таго, у нас 3 віды русалак: палявыя, лясныя і, адпаведна, вадзяныя. Таму, калі чытаць таго ж, адыдзем ад Беларусі, чытаць Пушкіна, русалка на ветвях сидзіць, адразу усведамляецца, як нейкую воблу павесілі, яна там вісіць, працягваючы рыбную тэму сёння.
Але насамрэч у традыцыйным фальклоры, у традыцыйных уяўленнях гэта звычайная ну, не звычайная дзяўчына, гэта русалка, якая знешне нічым асабліва не адрозніваецца ад звычайнай дзяўчыны. Яна зразумела сядзіць на дрэве, гэта лясная, хутчэй за ўсё русалка. Не-не-не, тут Але трошку яна такая ж побачыць каварная. Ну, вельмі. І тут, калі чытаць Никифоровскага ці там іншых этнографаў расійскіх, русалкі ўсё ж такі былі водныя. Майкі яны называліся там на Украіне, яны жылі ў вадзе. Звычайна это былі дзяўчыны, которые ад несчаснага кахання ці па нейкай іншай прычыне, да, тапіліся. І яны мелі адзін тыдзень перад Іванам Купалай, святам, дзень летняга сонцастаяння, яны маглі выходзіць. Вось гэта русальны тыдзень. Так, русальны тыдзень. І тут яны, калі паглядзець на жыта, калі яно так калыхаецца на ветры, лічылася, што это тыя русалкі, там, ці яны маглі на дрэва сядаць, звычайна над вадаёмам, над рэчкай і гойдацца там. І таму, але ў гэты тыдзень было вельмі небяспечна маладым нежанатым хлопцам хадзіць уздоўж берагоў, таму што лічылася, што яны могуць у помсту за тых, што яны там страцілі сваё жыццё за несчаснага кахання, яны маглі гэтага хлопца зацягнуць у ваду і прыдаць страшнай смерці. Страшная смерць это праз шчакотку. Зашчакотвалі до смерці. Ну, хто-то в гэта верыць, хто-то не верыць, але былі і прыклады, як можна было устрымацца, не Таму хадзіць. хлопцы рэгулярна ад хадзілі. іх можна было адбіцца, трэба было з сабой мець траву, палын. І калі яна задавала пытанне, то трэба было адказаць і па-іншаму, і хлопнуць і отак. Яна тады не магла нічога зрабіць. Ну, Калі палыну няма, можна абсент. Так, на сёння выпадак можна было і задобрыць. Таму адсюль это вераванне, калі на галінкі івы, плакучай ці бярозы вешалі лентачкі, нейкія невялікія ўпрыгожанні ці там пернікі якія-то. Такім чынам русалак можна было ўпрыгожыць. Але мы адышлі ад... Миколай Васильевич, як професійны Ну, не професійны. удзельнік турыстычных паходаў, ён ведае, што і ў русальны тыдзень можна хадзіць. Трэба толькі ведаць, як адбіцца ад іх. Так, а лепей Тэарэтычна по падрыхтаваны. берагам рэк лепей хадзіць і чытаць Никифоровскага, так. Ну і, дарэчы, калі ўсё ж такі некалькі яшчэ слоў пра язычніцтва сказаць, і зноў ж такі, гэта не толькі багіні, гэта не толькі духі. Свет быў увогуле іншы. Народ успрымаў свет, які падзелены на 3 часткі. Гэта свет багоў, гэта гэты свет, дзе пражываюць, куды спускаюцца багі і духі пражываюць. І гэта той свет, падземны свет. Таму і гэта і ўсё мы можам прасачыць на ўзроўні тых жа казак. Правда, вельмі часта на гэтых казках мы спрабуем нейкую сучасную ўжо сістэму пабудаваць, і дзе дакладная мяжа рэальнасці таго, што існавала, а дзе, наадварот, сучасныя выдумкі і дапаўненні, сказаць цяжка. Хаця, напрыклад, славутая казка, як герой галоўны трапляе да бабы Ягі, а Яга Ягіня — гэта багіня смерці. Што яна яму прапануе? Накарміць, напаіць і ў лазні папарыць. Што гэта? Гэта рытуал памінавення нябожчыка і гэта рытуал амавення нябожчыка. Па сутнасці яна прапануе яму перайсці ў іншы свет. Ну і не забываем, што гэтая хатка, якой на курыных ножках, яна паварочваецца так ад таго свету сюды, заходзіш, а потым уже... Вось яно ёсць, але тут галоўны герой гуляе са смерцю з самой. Ён вяртаецца адсюль. Таму усведамлялася, што толькі падобныя героі могуць перайсці, і толькі багі і духі могуць пераходзіць вось праз гэтыя ўзроўні. Таму сістэма была вельмі складаная. А наконт культу існуючага трэба яшчэ ўлічваць, што ў кожнага народа, у кожнага племені былі свае адрозненні. Нездарма, калі князь Уладзімір пачынаў узмацняць сваю дзяржаву, ён спачатку ўсё ж такі не прыняў хрысціянства, спрабаваў правесці рэвізію, рэформу язычніцкага культу, зрабіўшы Перуна галоўным богам, таму што Перун успрымаўся як бог дружыны, той часткі грамадства, на якую ён абапіраўся. А ў той жа час у кіеўскім пасадзе вельмі папулярным быў той жа Вялес ці іншыя абахі, сляды пра якіх захаваліся ў тым ліку на нашых землях. Ну, я думаю, можна перайсці якраз да нашай рэчаіснасці. У вас ёсць цікавыя знаходкі, а засталося у нас не шмат, літаральна 5 хвілін. Не то, што там знаходкі, але ў нас пэўныя рэчы можна пабачыць. Мы можам паказваць зараз ужо так нешта, якія фотаздымкі. Ну, самае першае, што ў нас, я думаю, захавалася, гэта камяні. І захаваўся ў нас чортаў камень. Это самы вялікі камень на Беларусі. Знаходіцца ён каля вёскі Горкі, Шубінскага раёна. Вельмі лёгка дабрацца, это помнік прыроды.
11 метров в даўжыню, 5 у шырыню, 3 в вышыню. Чортаў ён Чортаў, нядобры. тому што ён быў звязаны вот з гэтым язычніцкім культам пачытання, але для хрысціян все, што звязана было з язычніцтвам, все было нечыстае, таму ён называўся чортаў. Яго так натуральна ніхто не называў. Ужо ў савецкія часы яго называлі вялікі камень. Ну, сапраўды самы вялікі. Там яго вага значна большая, чым іншы. Ёсць другі камень, гэта вот камень тоже таксама чортаў камень ці кравец. Ён у Сенінскім раёне, і ёсць такое паданне, што вот калі, ну это зноў жа культ пачытання, калі ты прынесеш да яго, ну напрыклад, матэрыял, то ён і папросіш его там сышы мне парты там или кашулю, то ён на наступны дзень, калі ты прыходзіш, будзе уже готовая, а ты уже адпаведна будзеш класці там нейкае паднашэнне. Ну гэта было не вялікае, гэта нешта там быў нейкі лён кавалак, ці это можа быць былі там камень кахання у нас. Ну гэта вельмі цікава, вельмі рады, што сапраўды мне ўдалося яго знайсці. Калісьці гэта каля вёскі Доўжа знаходзіцца такі камень кахання. Пра яго вельмі цікавыя легенды, паданні. Ускосна сведчаць пра тое, што там былі чалавечыя ахвяры прынашэнні, і нават назва возера Сосна сведчыць аб тым, а на вельмі недаўнія такія назвы. У нас в Беларусі няма сосны, у нас есть хвоя, а сосноў там нават згадваецца, што быў такі каваль сасноўскі. Ну, вельмі цікавы аб'ект на месцы, якое называлася Баравінка. Яно до 70-х гадоў з'яўлялася такім вельмі пачытальным. Туды хадзілі людзі адзначаць майскія святы. Но не тыя майскія, 1 мая, а майскія тыя, якія пачыналі вясну. Это ва ўсіх абсалютна народу есть. Майская гора, так званая. Яны ёсць у нас такія. Можна яшчэ прыгадаць Новы Болецк. У Новым Болецку там ёсць былое гарадзішча, і каля яго некалькі камней з антрапаморфнымі выявамі. Увогуле там Вольга Леўко, беларускі археолог, яна лічыць, што гэта быў важнейшым культавым цэнтрам усёй паўночнай Віцебшчыны, паўночна-ўсходняй. Вось, ну мы іх шукалі, вот там ёсць хлопцы сядзяць каля гэтага камня. Ну, как его интерпретовать, это уже, конечно, наша справа. Тут уже лепш, конечно, как бы там занимались археологи. Ёсць другая катэгорыя той, што у нас засталося зараз пачытанне, гэта крыніцы, святыя крыніцы. В першую чаргу это, конечно, крыніца на Юр'евай горцы. Все мы ведаем пра яе гэту легенду, паданне. Так, ну я больш спынюся на тых, которые мало хто ведае. Ёсць такая цікавая крыніца каля вёскі Слабада, Віцебскага района, неподалеку ад Суража, найцудоўнейшая. Яна настолькі старажытная, што хрысціянства просто успрыняло гэта месца як святое, і на ім каля яго была каплічка пабудавана. Каплічка, на жаль, ужо знішчана была ў савецкія часы, але леснікі адбудавалі там побач месца для таго, каб там можна было адпачываць. Цудоўная крыніца, таксама святая каля вёскі Суднікі, і найцудоўнейшы проста аб'ект гэта вёска Жукава каля Азярышча. Это каля Азярышча. Я першыню бачыў там на ўсходняй Беларусі крыжы. Бо ў Беларусі ўсходняй там же все ж таки мы былі больш саветызаваныя, і ўсе гэтыя культавыя рэчы знішчаліся. А тут яны нават былі грушнікамі пакрыты. Ну вось яна якраз з правага боку. Вельмі рэдка. Я просто ніколі не бачыў. Зараз это уже не стало такой рэдкасцю, а гэта где-то вот 80-90-е гады. У ўсходняй Беларусі я нідзе не бачыў больш, каб былі на тыя часы вот крыжы рушнікамі пакрыты. Моцная крыніца б'ець прямо супраць законаў гідрадынамікі. То есть яна находится на востраве, і калі вода павінна цячы ўніз, то тут яна якраз такі вёска Жукава. Так, вёска Жукава, найцікавейшая. Так, яшчэ цікавым таким вось зноў жа горы или такія аб'екты. Гара Змяініца, то зноў жа вяртаючыся да культу пачытання змей. Быў у нас культ пачытання змей, правда, тут ён не станоўчы такі адно наадварот. Пра яго ёсць вельмі цікавая легенда, якую запісаў Нікалай Яковлевич Нікіфароўскі. Гэта зусім блізка каля Вымна. Гара такая, што там з'явіўся цмок. Ну, ведаеце, там змей Гарыныч, у Беларусі называлі цмок. Ён там панішчымаў усе людзей, і людзі сабраліся і змаглі яго нейкім чынам злавіць. Але ён быў настолькі моцны, настолькі быў пакрыты нейкай такой лускай чешуёй, што ні пуля, ні куля, ні меч яго не бралі.
І ў выніку знайшоўся толькі адзін чалавек, які сказаў, што ён можа яго. Яны папробовали яго засыпаць. Но ніхто не мог гэта зрабіць, тому што ён там как павярнецца, уся зямля летела ў разныя бакі. А тут нейкі чалавек заявіўся, сказаў, я магу это зрабіць. Так, як ты можаш адзін это зрабіць? Говорит, дайце мне чорнага пеўня і лапаць. Мы стали смеяться, але потым вырашылі, што как-то надо паслухацца, бо будзе жараць і далей усіх. Ён запрог гэта чорнага пеўня у лапаць, насыпаў зямлі, хварасцінкай падагнаў яго да гэта цмока, высыпаў зямлю, змей страшна застагнаў і застыў. Другі лапаць, калі ён высыпаў на яго, зямля сама стала насоўвацца на гэта цмока. І трэці, утварылася агромная такая вот змеепадобная высокая гара, якую потым сталі называць змеем. Ну, мы можам гэта верыць, можна не верыць, але ў сутнасці гэта адгалоскі таго, што там, хутчэй за ўсё, сапраўды было некае капішча, месца пачытання некага змеінага божества. Чортава брада. А гэта ў нас. Гэта ў нас, да, гэта быў батанічны заказнік, зараз, здаецца, з яго атэстату зняты, але таксама, то не ўдаваючыся ў падрабязнасці, там таксама было месца пачытання, там, што там, чаму пачыталі, но там была свяшчэнная дубрава, як сведчыць паданні. Наступнае, гэта, што там у нас бейкунчы, гары, маёўкі, так званыя. Ёсць у Лужасна маёўка гара, ёсць такая вёска Вокшына каля гарадокскім раёне, на якія проста прынята было вясной святкаваць вот гэтыя святы. Захаваліся і некаторыя капішчы, ну, как лічыцца. Напрыклад, адно з найцікавейшых гэта капішча Бікульнічы, так званы беларускі Стоунхендж. Это на беразе возера Янова у Полацкім раёне. Перад вами якраз Вось гэта беларускі так, Стоунхендж. беларускі Стоунхендж, так умоўна. Яно добра ўпрадкавана, знаходіцца зусім непадалёк ад вёскі Гомель или Бікульнічы. Ну, там побач, ці тое паглядзець. Тут мы ж яшчэ павінны дайсці да гарадоцкага раёна, я так Ну, разумею. яшчэ там, да, будзе адно. Крынкі там, здаецца, ёсць, да? Бабы. Крынкі Так, ну, Адаменкі. тут, на жаль, вот я уже... То есть, што там стаяло, якія ідалы знаходзіліся на гэтых капішчах. Звычайна, конечно, это былі драўляныя ідалы, там, ну, какому божеству пачыталі. Ёсць звесткі быццам бы каменныя. Ну, каменных в Беларусі знайшлі толькі два. Гэта слонімскі ідал і шклоўскі ідал. Но лічыцца, што шлоўскі гэта хутчэй за ўсё падробка 30-х гадоў. І былі яшчэ некалькі, якія, на жаль, до нашага часу не дашлі, напрыклад, у Невелі. А ў крынках, якія вот вы бачылі, крынках у Адаменках, вот цяпер уже дакладна вядома, што гэта не тыя, якія там знаходзіліся, іх вы прывезлі з Украіны. Так, это тыя каменныя бабы, якія стаялі на скіфскіх курганах, а багатыя памешчыкі сябе проста замаўлялі. І вот валадар крынкаў, это быў Гурка, ён замовіў сабе такі. Яны, дарэчы, хутчэй за ўсё дзе-то знаходзяцца ў падвалах Віцебска краязнаўчага музея. Ёсць звесткі такія. Ну і на закуску, да, было такое. Есть такая вёска, называется она Дарахі, у Радоцкім раёне, на беразе возера Сенница. І там по паданнях ёсць такой лес, карацей, лес. Такой вот плохой лес, в якім вот знаходзяць фалічныя статуэткі, то есть мужского дзетароднага органа, якому то ли пачыталі, то ли пакланяліся. Нехта кажа, што гэта культ плотнасці, магчыма. Яны прыродная з'ява, то есть такія вот просто там валяюцца на беразе возера. Нехта кажа, што гэта яны штучныя, зроблены чалавекам, это артефакты. В любым выпадку гэта сведчанне таго, што там в гэтым месцы, в этом лесе был капішча ці культ пакланення вот мужскому дзетароднаму органу. Я спачатку, калі в гэта не дужа верыў, але потым паглядзеў, што ў прынцыпе у кожнага народа ёсць такой культ пачытання, ад грэкаў до кітайцаў. Просто у нас мало інфармацыі аб гэтым засталося, таму што роўна 1000 гадоў у нас было хрысціянства, і ўсе нейкія крыніцы, яны страчаны. Ну, дарэчы, знайшоў гэта месца пачытання Іван Альфавіч Вашчыла, такі беларускі краязнаўца, які, на жаль, ужо не жыў на тыя часы. Але ну, это такая версія, легенда, што калі сюды прыязджаў Роберт Рождественскі, то вот яму вот такой вот сувенір подарили, і он потім нават хваліўся, показував, що йому подарили у Віцебску. Добре. Все, на гэтым у нас размова, на жаль, скончана. Я так разумею, што сёння у нас вельмі цікава было. Дзякуй, заставайцеся з намі, паглядзім, што там прыдумаў для нас Александр Карэнман, і потым ужо будзем развітвацца з нашымі тэлегледачамі. Опа! Привет, ребята!
Последние теплые деньки уже ушедшего лета. Сейчас осень на календаре. Погода, правда, крутая, поэтому настроение замечательное. Мы решили по-доброму пообщаться с жителями нашего города и обсудить, какие у них самые любимые детские сказки. Погнали! Какая ваша любимая детская сказка? Ну, какую вам рассказывали родители, может быть, перед сном? Ничего не помню, не рассказывай. Так, посадил дед. Репку. Во! Выросла репка. Большая-пребольшая. Все, значит, все у вас было, все хорошо. Может быть, родители вам рассказывали, вы помните. Может быть, вы рассказывали. Я помню только, что мне бабушка рассказывала. Что? Но это были не сказки, это были библейские истории. Если вспоминать что-то, то, что рассказывали родители. Ну, погоди. Почему? Там же постоянно вот эта вот борьба, понимаете? Хороший конфликт, правда? То есть волк добрый, на самом деле, персонаж? Добрый. И зайчик добрый? Или зайчик злюка Нет, ну зайчик он мучает вредный, волк? немножко вредный, но... Вы больше зайчик или волк по жизни? Наверное, волк. Да? Ну, вам меньше везет. Наверное. Какая ваша любимая детская сказка? Колобок. Почему? Он же вредный, ушел от бабушки с дедушкой. Путешествовал. У вас есть любимая детская сказка? Может Колобок. быть, почему? Там же колобок такой вот, знаете, ушел от пожилых людей. Нужно было помогать, что-то им по огороду, что-то. Он ушел от них. Все равно у нас детская... Обманул столько животных, и его еще и съели, еще и плохой конец. Почему колобок? Ну, не знаю, просто моего детства сказки. А вы читали «Колобка», где он, короче, от лисы тоже ушел? Есть еще второй вариант. Да. И с чем там закончилось? Сейчас уже не помню. Вот у вас есть любимая детская сказка? Нет, наверное, Чиполлино какая-нибудь. Чиполлино? Это же целая остросоциальная драма. Это когда сеньор Помидор... Политическая причем. Какую сказку будете рассказывать ребенку, когда будет понимать? Курочка ряба. Почему это? Не знаю. Я не понимаю смысла. Зачем им было разбивать золотое яйцо, чтобы потом плакать? Не знаю. Что такое? Помните, они били, не разбили. Потом, что мышка пробежала, разбила. Хвостиком. А зачем? То есть, о чем эта сказка? Главное, чтобы вы были дома яйца, правильно? Наверное, да. Какая ваша любимая детская сказочка? Вот самая крутая. 3 поросенка. 3 поросенка. О чем она говорит? Какая мораль? Мораль. Строй дом из техноплекса. Да. Колобок. Чиполлино. Что еще вспоминали? Курочку рябу вспоминали. Библейские истории вспоминали. Чего только не вспомнили, друзья. Моя любимая детская сказка наверняка все-таки репка, потому что о взаимопомощи. Помогайте друг другу. На сегодня все. Пока. Саш, помоги встать, а то я что-то присел. И на меня собаки напали. Трэба сказаць, што мы крыху хваляваліся за тое, што будзе пытацца Александр Кранман пасля сённяшняй нашай тэмы размовы. Вось, але мы супакоіліся і напрыканцы наш музычны нумар. Так, гэта узорны аматарскі калектыў «Альтанка», нашыя сябры. Пакуль і не Всяго самага добрага. вечара. Зусім адзін, дзе яны, дзе сябры, дома сумутна быць, лета жаў і ў двары. Ну так і што з таго, смутак свой прагані, зорку вазьмі ў далонь і танцаваць пачні. Танцуй, о-о, танцуй, ба-ба-ба, нехай не аб чым не баліць галава. Я сонца жно, танцуй уначы, а я паспрабую табе дапамагчы. Як бы там ни было, але жыццё одно, радость подаровать сможет только оно. Это не забывай, радость не подмани, зорьку возьми в долонь и танцевать почти. Танцуй, о-о, танцуй, ба-ба-ба, нехай не об чым не болить голова. Як солнце жгло, танцуй уначы, а я паспрабую табе дапамагчы.
Музыка